Есть белорус, есть некий образ Беларуси. Мужик с косой, я мужик-белорус. Этого может быть вполне достаточно для того, чтобы вот белорусская нация состоялась. Я принес вам национальную идею. Это образ. И он складается вот с того, вот с чего. Это просто эстетично. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». І мы, пастаянныя вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. У нашай праграме з дапамогай адмысловых і выбітных гасцей мы працягваем намацваць, выпрацоўваць і, магчыма, фармуляваць нацыянальную ідэю Беларусі. Наш сённяшні гость, дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў, палітычная сфера Андрэй Казакевіч, які таксама з'яўляецца і заснавальнікам і галоўным ініцыятарам, рухавіком правядзення міжнароднага кангрэсу даследчыкаў Беларусі. Добрый день, Андрэй. Добрый день. Андрэй, раскажыце мне вот адразу, может быть, на такое пытанне, якое нам час ад часу задаюць як слухачы, так, магчыма, нават некаторыя удзельнікі нашай праграмы, якія кажуць: я не ведаю, што такое нацыянальная ідэя, я не ведаю, навошта яна нам гэтая ідэя. Вось вы для сябе маеце адказ вот на гэтыя два пытанні? Ну, першае, вот, а што гэта такое нацыянальная ідэя? Ну, калі сыходзіць з першапачатковага значэння гэтага слова, то ідэя – гэта пэўны вобраз. І нацыянальная ідэя – гэта, значит, пэўны вобраз нацыі. Это разуменне таго, што такое нацыя, то есть якія межы нацыі, што значит быць беларусам і не быць беларусам. Ну, гэта нейкае разуменне палітычнай супольнасці, да? Тому што калі мы кажам пра нацыю, гэта все ж таки палітычная супольнасць, да? Якая мае нейкія межы, мае пэўныя інтарэсы. Вот то, что, так сказать, у самых агульных рысах я маю на ўвазе пад нацыянальнай ідэяй, гэта відавочна тое, што існуе у сучаснай Беларусі, і тое, што неабходна і асэнсоўваць, і нейкім чынам распрацоўваць, ну, у розных кантэкстах, не толькі ў ідэйным вот такім разважанні, але і практычным. Таму што весь гэты вобраз, ён адлюстроўваецца і ў падручніках гісторыі, да, і ў нейкіх публікацыях у інтэрнэце, гэта і структуры ўлады, гэта і на культурныя практыкі. Вось, ну, з мяне гэта вот усё. Ну, добра, вот што такое нацыянальная ідэя, мы больш-менш вот, ну, как бы так смутна, але ўявілі сабе. А вот для беларусаў яна патрэбна на сённяшні дзень, таму што мы шмат чуем пра тое, што а вот скажыце нам, якая у немцаў нацыянальная ідэя сёння, якая на іх у чэхаў там ці яшчэ ў каго-небудзь, жывуць яны добра без яе, ці вот калі можаце сфармуляваць, а вот беларусам яна патрэбная? Ну, па-першае, у тым значэнні, як я сказаў, яна ёсць натуральна і ў чэхаў, у немцаў, і ў любой іншай палітычнай супольнасці, да? Вот, якімі чэхі і немцы з'яўляюцца. І тут, ведаеце, вот это крыху парадаксальная пастаноўка пытання, да? Калі ідэя нацыянальная, перш вобраз нацыі, то самі беларусы былі сфармаваны менавіта маючы гэты вобраз, да? Калі гэтага вобраза няма, то тады няма ввогуле падставы размаўляць пра тое, што ёсць беларусы. Гэта ўжо мусіць быць людзі, якія з'яўляюцца часткай нейкай іншай там ці нацыі, ці народу. Таму тут не пытанне, ці не трэба, гэта неабходны атрыбут любой нацыянальнай супольнасці, любой палітычнай супольнасці, якая мае сваю ўласную дзяржаву. Вобраз нацыі. А вось вам бачыцца, вот якім вы бачыце вобраз нашай беларускай нацыі? Гэта вот мужик с косой, я мужик-беларус, ці там это вот нейкі дзед з ППШ у лясу? Ну, разумееце, это пачынаецца, можа, з таго, што просто беларус – гэта той, хто жыве ў Беларусі. Гэта таксама можа вобраз, да? Беларусы – гэта той, хто мае беларускі пашпарт.
Да, ці, скажем, гэта там вот рускі са знакай якасці, да, гэта таксама пэўны вобраз. Ці там, скажем, ліцвін, там, ці чалавек, які мае нейкую, ну, гістарычную повесць там з мірскім замкам, да. Вот гэта вось всё ў выніку і фармуе той, што з'яўляецца нацыянальным вобразам, да. Вот, ну, нацыянальнай ідэі ў тым вот значэнні, якое я ўкладаю гэта ўсё. То есть гэта не нейкі вот адна ікона, вот, на якую все моляцца. То есть гэта вельмі такія разнастайныя практыкі, але якія дазваляюць беларусу адрозніваць сябе ад іншых народаў, да, адрозніваць сябе ад небеларусаў. Я вот давно хотел спросить по поводу, вот по какому поводу. Вот у белорусов есть образ Беларуси и есть образ себя, да, но при этом есть очень интересная, очень хитрая тактика, ну, как-то мне кажется, тактика вот, достижения. Как мы сделаем так, что Беларусь станет такой, какой мы хотим ее видеть. Да, то если какие-нибудь чехи или венгры в XIX веке, они прям в самом деле змагались за это. Да, там весна народов 1848 года, постоянные революции, постоянные дебаты в парламентах, пока они были открыты, потом там какая-то подпольная работа, то есть прям работа кипела. Да. А у белорусов она выстроена по-другому, это вот способ достижения. Белорус, он ждет, чекает. То есть вот и это очень успешная стратегия, как оказывается. Да? То есть вот белорусы чекали, и империя, то есть Романова и монархия сама развалилась. Да? Потом они еще почекали и пришли к власти в Петербурге сумасшедшие большевики, у которых почему-то была, вот как-то так Господь распорядился, идея права нации на самоопределение вплоть до отделения. То есть Ленин и там, большевики ограбили там Эрмитаж, сняли с него все золото, купили на эти деньги, в том числе и учебники для первых классов белорусов, да, для того, чтобы белорусы говорили на своем языке. То есть за учебник на чешском языке чехи сражались несколько поколений. Да, это была прям напряженная борьба. А то же самое было у поляков. У белорусы тихо сидели и ждали. Подожди. Да, империя есть, но она сама развалится. Да, русификация есть, но она сама развалится. И она вдруг сменится на жесткую белорусизацию. Да, потом, как появилась современная Беларусь. Да, вот тут в Москве есть такой журналист Аркадий Дубнов, и он собрал интервью у всех лидеров, ну, кто сейчас живой, у лидеров, вот, политических лидеров в республиках, которые вот раньше входили в состав Советского Союза. И в том числе там было большое интервью у Шушкевича, Станислава Станиславовича, и он его спрашивает: Станислав Станиславович, а вот когда вы в Беловежскую пущу приглашали, ну, Ельцина, вы знали, что вы готовились к тому, что вы предложите, давайте распустим Союз, и Беларусь будет независимой? Он говорит: нет. А когда к вам пришла эта идея? Он говорит: знаете, даже за час до того, как я ему сказал, а давай-ка Беларусь будет независимая, я не знал, что это скажу. Просто как-то беседа пошла, и Ельцин сказал: ай, давай. Вот. И то есть как будто белорусы чекали, и вот у них получилось все. Да? И Романовы эти страшные ушли, и белорусизация, ну, в какой-то там смысле отбылась. Да? И сейчас вот все, что у них есть, там своя армия, ну, какая-никакая, свой собственный диктатор родненький, как Акудович говорит, тоже есть. Вот. То есть это специфическая форма, как добиться вот этой вот мечты, да, вот ждать. Жди, і оно все само тебе явіцца. Ну так, і часам гэта сапраўды працуе. Ну, адзіная рызыка тут тое, што ты крыху не сам вызначаеш свой лёс. І гэта мае пэўныя страты. Ну, напрыклад, все-таки, калі мы кажам пра русіфікацыю, яна прайшла вельмі глыбока. Асабліва, калі мы кажам пра лінгвістычную русіфікацыю. Гэта вот адна з платаў за тое, што не змагаліся. По-другое, ну, склаліся так абставіны, да, што ў выніку мы все маем, але і пачакаўшы, да. Але, ну, не толькі мы такія. Вот, зноў жа, калі узгадаць канец 80-х, пачатак 90-х, у прыбалтаў была такая прымаўка, да, у эстонцаў і латышэй, што мы будзем змагацца за сваю незалежнасць для апошняга літоўца.
Да, вот что літоўцы там будуць класціся пад танкі і так далей, ну а мы потым вот неяк там, значит, мірненька все атрымаем. Таму, конечно, ніхто, вот іншыя народы таксама далёка не заўсёды актыўна змагаліся са зброяй, да, ну, скажем, там вот палякі падымалі пастаянныя паўстанні, там, да, а славакі гэтага, здаецца, не рабілі, да, хаця ў выніку зноў жа атрымалі дзяржаўнасць. Ну, што так, то есть, я думаю, это вельмі натуральна для беларусаў чакаць, не нарывацца. Вось, вельмі асцярожна, скажем, да, гэтага падыходзіць. Ну, і часам гэта працуе. Хаця, зноў жа, мае свой кошт, такая стратэгія. А кошт в какой? Ну, я уже сказал, русификация, например, тая самая, да, все-таки знешняя залежность, якая в Беларусі ёсць, там, пытаннях пытаннях культуры, например, да, пытаннях ідэнтычнасці. Ну і гэта рызыкі тое, што вот раптам можа і не пашанцаваць, і в выніку... Ну, последний 100 лет очень сильно шансует. Ну, вот там вот было сказано про большевиков, я бы все-таки отзначил, что принцип права наций на самовызначение придумали не большевики. Социал-демократы. І акрамя гэтага на канферэнцыі парыжскай і іншых пасля першай сусветнай гэта пытанне ставілася менавіта ў такім кантэксце, калі ствараліся, напрыклад, дзяржавы пасля аўстрыйскай імперіі і нават асманскай імперіі, там, да, узгадаць і пытанне армянаў, там, да, і іншыя. Менавіта вось гэты прынцып, ён все-таки распрацоўваўся на международном узроўні значна больш шырокім кантэксце. Это не толькі бальшавікі взяли, все придумали. Ну, але сапраўды, да, вот гэта была ідэя, як бы прыйшла ў Беларусь звонку. Але вот калі сябе уявім, да, што Беларусі далі б, ну, гэта не моя аналогія, вот недзе я просто не могу згадаць аўтарства, але вот, скажем, Беларусі далі б статус не саюзнай рэспублікі, да, а аўтаномію ў складзе Расійскай Федэрацыі, і все менялася бы абсолютно радыкальна. Я думаю, што зараз бы сітуацыя ў Беларусі была падобная, як на сітуацыю ў Кареліі, там, да, дзе было б там пару тысячаў людзей, якія б себе лічылі б сапраўды беларусамі, там размаўлялі і ввогуле разумелі, да, беларускую мову, мелі беларускую ідэнтычнасць. Ну, можа, было б не так все кепска, да, але прынамсі рызыкі гэтага ўсяго вельмі моцна развіваліся. І таму з-за таго, што все-таки, да, былі палітычныя структуры беларускія, была Беларуская народная рэспубліка, пэўная колькасць людзей працавалі на гэта, іх веравалі і свой час, і некаторыя нават сваё жыццё, все-таки беларусы атрымалі вось гэты статус, да, нейкай такой вот савецкай дзяржаўнасці. Без таго, каб людзі, ну, першая хваля беларускага адраджэння не працавалі б вот на гэтым всім, а таксама просто чакалі, да, вот таго, што прыляціць там чорны лебедь, там ці адчыніцца нейкая фортка магчымасцяў, то магчыма б і не дачакаліся. І зараз бы сітуацыя ў Беларусі са сваёй дзяржавай была б значна горшая. Тым не менш, вот вы сказалі, што нацыянальная ідэя гэта вот нейкі вобраз. Вот мы привыкли ўсё ж таки, что национальная идея, она выказывается словами, некими, может быть, слоганами, а образ, ну, конечно, может быть, и тем больше, коли бы это был некий образ, вот вы нам намалявали некое такое, у стиле японского аниме, там, что стоит там некий там беларус-богатыр, такие, я не ведаю, там, у вышиванцы, але с неким гаджетом суперсучасным у руках, нешта там яшчэ, там, дзяўчаты да яго ліпнуць і гэтак далей. На гэты вобраз, як нацыянальную ідэю, можа, пакупіліся б там большасць беларусаў. Але вот на просто там вот вобраз і ўсё. Вот все ж таки, может быть, словами, может быть, что вот нацыянальная ідэя, вот як яна можа быць выказана? Ну вот я думаю, што вось гэта тэрміналогія
ці, скажем, гэта канцэпт 19 стагоддзя, да, што вось гэта мусіць быць выказана словам, а лепш нейкім маніфесце, а лепш нейкай такой вот зафіксаванай праграме, там, ці у горшым выпадку вот нейкім корпусе літаратурных тэкстаў. Романтыкі, да, стваралі першую там нацыянальную ідэю у Европе, ну, нацыянальныя ідэі, там, да, конец 18-го, пачатак 20-го стагоддзя. Конец 18-го, пачатак 19-го, да. Вось, і ў нейкіх такой же форме гэта мусіць існаваць і зараз. Я думаю, што не можа існаваць, да? То есть, тому што было іншае грамадства, і, конечно, у тым значэнні, у той форме, як гэта фармулявалася у 19 стагоддзі, абавязкова тэкстуальна, абавязкова з нейкімі такімі канкрэтнымі ідэямі, такой нейкай вот накрувачанай інтэлектуальнай прапрацоўкай, все гэта было вельмі важна, добра было б гэта мець, але гэта ўжо все-таки зараз вобраз, я сказаў, да. То есть это вобраз, это ідэнтычнасць перш за ўсё, да. Вось гэта і ёсць ідэя. Таму што у 19 стагоддзі праз гэтыя тэксты, праз гэтыя заявы на это выбудоўвалася новая ідэнтычнасць, новае разуменне таго, што ёсць французы, потым там крыху пазней, што такое ёсць балгары, румыны там, да, і гэтак далей. Калі гэта ўжо створана, тады пачынаюць працаваць іншыя механізмы. І тут вельмі важна, вот, асноўныя, скажем, такія высілкі, да, яны ўжо накіроўваюцца на ўтрыманне гэтага вобраза, на то, каб зрабіць яго больш цікавым, больш зразумелым для шырокай кола насельніцтва, да, каб мець нейкія вобразы, праз якія можа мабілізаваць людзей там, да, на нейкія задачы. Вось гэта тое, як гэта зараз мусіць працаваць, і як гэта зараз рэальна працуе. Калі казаць пра нацыянальную ідэю, як такі вот тэкст, нейкі месседж, добра распісаная праграма, як мы будзем кудысьці рухацца там у нейкую будучыню, альбо вот як такі подручник, где все там от полоцкого княства там до по перамогі камунізма. Ну не, зараз не та эпоха, каб будаваць нацию по такой стратегии. Хорошо иметь корпус литературных текстов романтических, вот как у украинцев есть. Вот. Но вот и без него можно. А вот сейчас вот в качестве вот такого вот проекта могла бы быть какая-нибудь, знаете, такая большая, абсолютно такая экономически выверенная, с графиками, там вот как мы, вот интеграция Европы в мировую экономику, в Европу. То есть, и там, чтобы было расписано не романтические вещи какие-то, не стихи, не поэмы, а вот там строительство дороги, там какой-нибудь там новой дороги из Бреста в Витебск, да, там, запуск каких-нибудь новых предприятий, какая-то новая форма налогообложения, которая позволит бизнесу развиваться. То есть, может ли, я так суммирую, может ли в качестве вот белорусской национальной идеи выступать просто программа экономического развития? Да, с какими-то социальными гарантиями. Так, але вельмі абстрактная і, скажем, не дэталізаваная. Я не думаю, што гэта можна прапісаць на ўзроўні так, вот давайте пабудуем тут дарогу ад Витебска там до Полоцка новую, падаткі у нас будуць там 7% там, і так далей. Тому що ситуація вельмі хутка міняецца, і трэба будзе пастаянна гэта все перапісваць. Але вот тое, што вось гэты вобраз, да, пазітыўны вобраз Беларусі мусіць фармавацца, утрымліваць у тым ліку і вось гэты эканамічны складнік, то есть нейкая заможнасць, да, нейкая вот разуменне такое, як Беларусь мусіць быць у рэгіёне выглядаць. Напрыклад, там лепшай быць краінай, там, да, ну вот лепш там быць літоўцам, там, да, там ці, ну хаця б літоўцаў, да, вот там ці, скажем, якое месца яно мусіць займаць у Еўропе, не просто рух у Еўропу, да, а вот якое яно мусіць быць займаць месца, што гэта будзе такая сярэдняя, заможная, спакойная еўрапейская краіна, так, гэта мусіць быць, і ну, конечно, без такого вельмі такого зразумелага і акрэсленага эканамічнага і сацыяльнага кампоненту, я думаю, такая ідэя не зможа працаваць у Беларусі. Я бы просто уточнил, вот когда началось возрождение финского национализма, да, они, как-то Лёнстрём, вот великий этнограф, поехал на территорию Карелии и собрал Калевалу.
да, большой эпос вот, финских и карельских песен о Вениаминине, ну, как бы о национальных каких-то мифических героях, которые вот якобы, ну, предполагается, что все эти сказания эти живут там тысячелетиями на этой земле, и это вот, в общем, и есть основание финской нации. Да? А из того, что вот вы сказали, то есть можно сделать так. Можно, в общем, просто не написать план экономического развития Беларуси, а вот вместо Калевалы, да, вместо вот большого такого эпоса, да, просто вот запустить такие постоянные обсуждения того, как нам лучше сделать сейчас в Беларуси, да, то есть как нам лучше сделать сейчас, вот, опять же, как нам обустроить Гродно, как нам обустроить Брест, что нам сделать, там, я не знаю, со свекольной промышленностью в Пинске, ну, вот такое. Так, один... И к чему? И это вот из того, что вы сказали, этого может быть вполне достаточно для того, чтобы вот белорусская нация состоялась. То есть белорусская нация – это нация людей, которая будет постоянно обсуждать экономическое, политическое, социальное будущее своей страны. Только на этом, я боюсь, не атрымаецца, да, тому что вот Калевала, калі мы собрали Калевалу, да, была важная не толькі вот для фармавання нацыянальнай ідэнтычнасці, як вот збор нейкіх там казак, да, а ў тым, што ён быў зразуметы як фінскі, ён быў параўнаны з іншымі эпасамі, ён быў зроблены пэўны культ, да, што гэта вот адзіны такі з унікальных там, ну вот шэрагу там з іншымі унікальнымі з'явамі эпічнымі такого, ну, межах Скандынавіі альбо нават сусветнай літаратуры. То есть гэта заўсёды было не толькі проста вот сабраць нешта і абмеркаваць, ну, скажем так, кадыфікаваць, да, для нацыянальнай ідэнтычнасці, але заўсёды яшчэ і супрацьпастаўленне з іншымі. І знаходжанне адрозненняў, знаходжанне нейкіх параўнанняў, знаходжанне нейкіх перавагаў і інтэрпрэтацыю гэтага як пэўнае дасягнення, да, самих фінаў. Вось гэты аспект, ён вельмі важны, калі мы кажам пра вобраз. А он важен і сейчас? Ён важны, напрыклад, калі вот я казаў пра эканамічнае развіццё, да, і пра там нейкі завод там Бабруйску, які будзе цукар вырабляць, напрыклад, да, то важна все-таки размаўляць не столькі пра гэты завод, колькі пра тое, што ён будзе, напрыклад, лепшым там у Европе, да, ці там лепшым у Восходняй Европе. Вот для того, каб гэты вобраз быў устойлівы, каб ён працаваў, трэба абавязкова выбудоўваць вось гэтае месца, да, ці акрэсліваць месца Беларусі, нават як эканамічнай нейкай супольнасці, там, да, як эканомікі, у рэгіянальным еўрапейскім контексте. То есть, получается, немного романтики, немного эмоций, или, может, даже много, все равно нужно припустить. Нельзя основать... Невозможно, то есть, нельзя, чтобы она существовала на основании обсуждения таких прозрачных, экономических, логических вещей. Потому что, ну, все это мусит базоваться на некой шкале, да, что есть доброе, что есть кепское, да. Скажем, ці добрая у нас экономика, ці кепская, да, все равно треба вот вызначать некую А кропку і кропку Б. І вже Білорусь там наносить недзе пасярэдзіне, казаць, што яна будзе рухацца там вот у лепше. І ось гэта кропка А, кропка Б гэта нейкія рэальныя прыклады іншых дзяржаў. І вот без гэтага вот нанясення Беларусі на мапу, нейкай вот картаграфіі, я думаю, не атрымаецца нічога добрага, прынамсі не атрымаецца зрабіць з гэтай вот эканамічнай мары нейкую нацыянальную ідэю ці нейкі нацыянальны вобраз. Хорошо. Я вот от ваших філасофскіх таких вот летуценняў ўсё ж таки да больш практычна. А больш практычнае у чым? Вот, да прыкладу, сабраўся увесь беларускі народ на беразе Мінскага мора. На ўзвышша там якое-небудзь там знойдзецца, выходзіць прарок Казакевіч і кажа: беларусы, я прынёс вам нацыянальную ідэю. Гэта вобраз. І ён складаецца вот з таго, вот з чаго, вот ўсё ж таки, вот калі па пальцах пералічыць. Ну вот вы зноў жа адсылаеце да мадэлі 19 стагоддзя. Выходзіць пророк, ці не шмат пророкаў, плохой коп, хороший коп, і што-то там тлумачыць шырокім масам. Моя пазіцыя ў тым, што ўжо ёсць нацыянальная ідэя, потому што ёсць Беларусь, ёсць нейкі вобраз Беларусь. Мы можам толькі
рэфлексаваць над гэтым, змяняць гэта, удасканальваць, можа быць, мяняць акцэнты. Вось гэта тое, з чым мы можам працаваць, а не прапаноўваць людзям нацыянальную ідэю, таму што яна ўжо сфармавана. Прынамсі, яна сфармавана ў тым значэнні, як я сказаў, то есть гэта ёсць пэўны вобраз Беларусі, да, ёсць беларуская ідэнтычнасць, ёсць разуменне таго, што ёсць беларуская нацыя, ну, рэшце-рэшт, існуе беларуская дзяржава. Таму такая пазіцыя прарока зараз яна не патрэбная. І зараз патрэбна пазіцыя нейкая там дызайнера, піаршчыка, там ці вот каго? Дызайнера, піаршчыка, там, не ведаю, блогера, там, да, вот гэта, ну, гэта вот неяк вот у гэтым накірунку. Я чаму вот не даваў вам спакою, тыркаў гэта вот, вы хоць, можа, там думалі, што, блин, не даходзіць. Хаця традыцыйныя метады, яны таксама важны, літаратура, гістарыяграфія. Вот, я ж пра гэта і хацеў. Але, зноў жа, яна не з пазіцыі прарока, патлумачыць людзям сапраўдную правду. Ну, чаму там не забудь мову матчыну, не забудь гісторыю, на плячах продкаў стаім нашых. Ну, я думаю, что трэба рабіць па-іншаму. Трэба казаць, што просто, ну, гэта, вот, напрыклад, там Мірскі замак, да, то есть гэта просто прыгожа. Это не то, што мы мусім абараняць, таму што это там 500 стагоддзяў таму пабудаваны і так далей. Трэба рабіць акцэнт не толькі на гэтым. Няхай гэта застанецца, да, як частка, але пра тое, што гэта просто эстэтычна. Туды можна просто прыехаць адпачыць, што гэта ёсць частка турыстычнай інфраструктуры, да, тое самае беларуская мова. Гэта не толькі вот спадчына, да, але гэта тое, што можа быць цікавым для замежнікаў, да, гэта тое, што можа быць важным для нашага, вот, ну, для того, каб зрабіць просто наше культурнае жыццё больш разнастайным, больш цікавым, там, да, і вот стаўка на такіх стратэгіях, мне падаецца, яна больш эфектыўная і больш неяк такая адпавядае сучаснаму грамадству, чым вот такая пазіцыя прарока, які нешта там дае, адкрывае для насельніцтва. Ну, вот крыху па-іншаму я гэта бачу. Атрымліваецца, што вот, да прыкладу, быў у нас Александр Федута, прыгадываў пра тое, што на пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя з адміністрацыі прэзідэнта прыйшоў там так бы такі замова пайшла на фармуляванне нацыянальнай ідэі. Дарэчы, у той час спадар Александр і працаваў у адміністрацыі прэзідэнта. К нему і прыйшлі. Да, ад яго і пайшла замова. Ці па яго ініцыятыве. Тым не менш, тыя, да каго яна пайшла, сацыялагічны адзін цэнтр, ён проста сказаў, Майн кампф ужо ёсць, так што і мы вам нічога не сфармулюем. Але была і такі круглы стол нефармальны тады адбываўся, я памятаю. Таксама людзі без замовы з адміністрацыі прэзідэнта спрабавалі сфармуляваць нацыянальную ідэю. Не сфармулявалі ні адны, ні другія. Чаму? Таму што, вот, як вы кажаце, яна і так ужо ёсць. Ну, менавіта так. Зараз фармаваць нацыянальную ідэю як нейкі корпус тэксту, а людзі ж так працавалі, да? Вот там напісаць там падручнік, там, да, вот выдаць, там зрабіць пару фільмаў, там, да, і вот гэта все будзе там, вот, скажем, нацыянальная ідэя. Зараз гэта немагчыма і таму, што гэта і нацыянальная ідэя ўжо ёсць, па-першае, а па-другое, што проста грамадства іншае. Гэта стратэгія была, можа, добрая, ну, калі не толькі для 19-го, ну, можа быць, яшчэ для першай паловы 20-го стагоддзя. Далей ўжо пераходзіць все ў іншыя фарматы і іншыя структуры грамадства. Тут уже не будуць працаваць вот такія кананічныя тэксты, да, як аснова для вот такіх практыкаў. Была ж проста яшчэ адна спроба. Гэта стварэнне ідэалогіі беларускай дзяржавы. В 2003 годзе запущеныя, да, і таксама ішлі па гэтым класічным сцэнару напісаць там 10 падручнікаў, правесці нейкае кола семінару, вызначыць такую вот ідэю, ідэалогію нават, да, якая будзе вот цэментаваць все беларускае грамадства. Былі накіраваныя дзяржаўныя грошы на гэта ўсё. А не спрацавала, да? Вот, не, в принципе, эксперымент быў добры, цікавы, да? Для даследчыкаў там пакапацца, паглядзець. Некаторыя здабыткі нават можна цікавыя там, да, узнікалі ідэі, вобразы. А вот калі ішла гэта праца, да, я б не сказаў, што гэта ўсё абсалютна трэба скідваць. Але ўсё-такі выхад быў мінімальны. І ў выніку вот іншыя ініцыятывы
ініцыятывы ці іншыя практыкі там, да, яны аказаліся значна больш эфектыўнымі і значна больш уплывовымі на фармаванне беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Ну и вот в образу. Сейчас в Украине появилась автокефалия, и вот в Беларуси нужна автокефалия? Или нужно возвращение к унии, или нужно возвращение к кальвинизму обратно? Вот человек-то про образ. Ну так, это складанное палітычнае пытанне. Я, конечно, лічу, што ў ідэале, калі мы кажам пра праваслаўную царкву Беларусі, яна мусіць быць аўтакефальнай. Але гэта як ідэальны стан. Мусіць зараз, скажем, беларусы кінуцца рабіць гэтую автакефалію, то есть я сумнеюся. Я думаю, што тут трэба чакаць, як у выпадку з распадам Савецкага Саюза. Вот калі там лебедзь прыляціць, ці там откроется окно магчымасцяў, трэба будзе, конечно, гэтую автакефалію ўзяць. А змагацца за гэта, плюс рабіць раскол, да, тое, што мы маем ва ўкраіне, спараджаць за гэтага дадатковыя канфлікты, я думаю, не варта. Я думаю, што лепшая стратэгія зараз была для тых, хто уключны ў жыццё праваслаўнай супольнасці, гэта павелічэнне аўтаноміі беларускай праваслаўнай царквы, аўтаноміі не толькі адміністратыўнай, але культурнай, духоўнай, у кантэксце асэнсавання свайго мінулага, сваёй гісторыі. Перевод богослуження на беларускі язык. Так, это вельмі важна. Я разумею, што гэта не можа быць такой, абсалютнай практыкай, да, ў Беларусі, тому што все-таки, трэба разумець сучасную лінгвістычную сітуацыю, і ёсць рэгіёны, дзе людзі ўжо і не разумеюць там нармальнай беларускай мовы. Але тое, што трэба спрыяць пашырэння выкарыстання беларускай мовы ў набажэнствах, так, я лічу, што гэта вельмі важна, і гэта шмат бы дадало для нават не толькі смутугледжання ідэнтычнасці, але нават узбагаціла пра рэлігійнае жыццё ў Беларусі. Вот паколькі зараз у нас там было ўжо больш за 30 праграмаў, і кожны раз людзі фармулявалі такую нацыянальную ідэю у выглядзе слогана, які можа ўзяць які-небудзь, я не ведаю, палітык, грамадскі дзеяч, і прыйсці з гэтым слоганам да шараговых беларусаў і з дапамогай яго павесці іх за сабой да светлай будучыні. А вось вы ўсё ж такі прапаноўваеце, дакладней прапаноўваеце, а настойваеце нават, што слоганы гэта мінулае, і палітыкі, атрымліваецца, гэта мінулае, а все павінны ісці за вобразам. Так, я лічу, што гэта такая, клоунада, да, прыдумаць адзін нейкі слоган. Я не лічу, што, в прынцыпе, слоганы яны згубілі свою эфектыўнасць, але не будзе і немагчыма мець адзін слоган. То есть іх мусіць быць, там, не знаю, 1000. Ці там рэкламістка Юлія Ляшкевіч прапаноўвала на ледзь не кожны тыдзень мяняць слоган нацыянальнай ідэі. Мяняць не трэба, яны мусяць існаваць паралельна. Да, некаторыя сыходзяць, некаторыя зноў нараджацца, некаторыя мець лакальнае значэнне альбо ў межах пэўнага рэгіёна, альбо, можа, там сацыяльныя групы. Некаторыя, магчыма, агульнанацыянальна, але зноў жа не навязвацца як нейкая такая вельмі такая, кандовая канструкцыя. І тым больш яна не мусіць быць адна. То есть это я б казаў пра тое, што гэта все-таки нават гэтыя слоганы, паўтару, да, то есть не адзін слоган, а можа 1000 там, ці сотні іх, да, і зноў жа я бачу гэта як такую дынамічную сістэму, а не вызначаны набор там. Тым не менш, наколькі я зразумеў, падводзячы такі вынік, можа быць, што паводле вас нацыянальная ідэя на сёння гэта такі аптымістычны ці пазітыўны вобраз беларусаў і Беларусі.
Беларусі будучая, ці Беларусі мроі, там, ці Беларусі мары? Не, я вот менш за все хацеў бы, каб ён выглядаў як некая такая мроя, мара, утопія. Да? Я думаю, што ён мусіць быць все-таки заземлёны на неких таких практычных рэчаў, якія в прынцыпе веканальны. Да? Можа быць будучыні нейкай далёкай, можа быць не вельмі далёкай, але ну, такімі ну, практычна рэалістычнымі. Прынамсі асновы, базіс я б у гэтым бачыў. Ну так, хутчэй вот як такі вот вобраз практычна арыентаваны. То есть нацыянальная ідэя беларусаў гэта практычна арыентаваны вобраз, не, нацыянальная ідэя Беларусі практычна арыентаваны вобраз Беларусі будучыні. Что-то ж зусім заблыталіся мы. Беларуская нацыянальная ідэя як пазітыўны вобраз Беларусі. Як пазітыўны вобраз беларускай будучыні Б. Як пазітыўны вобраз беларускага мінулага С. То есть это вот что-то вот такое, то есть, конечно, позитивное мусіць быць. Позитивное праз, зноў жа, супрацьпастаўленне себе да іншых, праз асэнсаванне свайго мінулага і праз, ну, некий все-таки оптимистичный погляд у будучыню. То есть, как у левых, у них есть такой лозунг «Будь практичным, мечтай о невозможном», а в вашем случае это «Будь практичным, мечтай о практичном». И будь позитивным. Да, ну, то есть там они предлагали мечтать невозможным, а здесь да. «Будь практичным, мечтай о практичном». Вот. Мечтай о возможном. Ну, я просто... И можно гордиться своей практичностью. Я заходжу якраз таки з правого боку, да, а не з левого. І як чоловік все-таки більш правих поглядів, правоцентристських, я вельмі подозрительно ставлюся до утопіяў, ідэяў і всякого рода мрояў. Да? І я лічу, што будаваць на гэтым нешта сур'ёзнае не варта, асабліва калі ты невялікая нацыя, як вот беларусы. І лепш сыходзіць ну, ад досведу, ад практыкі, ад вот нечага, што не пабудавана на такіх вот адарваных ад рэальнасці канструкцыях. І натуральна я б не хацеў, каб гэта было пабудавана на нейкай утопіі, зноў жа вяртаючыся да першапачатковага значэння гэтага слова, на нейкім месцы, якога няма, да? То есть якое толькі там вот недзе можа быць, а можа і не быць. То есть это очень такая бюргерское такое вот мечтание. Вот ну, у нас... Я сказал бы консервативное. Не бюргерское, не буржуазное, але да, я бы сказал бы, что это консервативная стратегия. Ну, консервативно-бюргерская мечтательность. Вот у нас ходит сейчас... Ну, не бюргерская. Вот сейчас. У нас трамваи ходят там, в Минске с периодичностью раз в 3 минуты. Мы добьемся того, чтобы они сходили там, с интервалом в 2,5 минуты. И это вот как бы мечта идеальная, правильная. Это не мара, это задача. Это как раз таки вот, как была это не мара такая вот мара, а это задача. Мы разумеем, что мы можем домагчыся, как бы это было 2,5. Давайте над гэтым працаваць. Будзе у нас 2,5, поставим себе задачу 2 там. Ну и так далее, поступово. Ну, то есть белорусы очень практичная нация, они будут мечтать о том, чтобы уменьшить интервал передвижения трамваев на полминуты. Но это, в общем... не мечтать, не марить, да, а вот рухаться в этом накірунку. Ну, то есть працаваць на тое, каб досягать принаймні из таких вот... То есть пока мы, там, россияне в Москве, движемся к глобальному, вселенскому, планетарному охвату, да, там каждый россиянин, там все человек, и, в общем, как вчера обещал старик Проханов, у нас скоро на Луне будут поселения. Нам это докладно не трэба. То беларусы ў гэты час спакойна садзяць ці капаюць бульбу і чакаюць, калі ў іх будзе ва ўсіх по 500. Да, по 502. Есть іншая такая вядомая фраза, гэта мысли глобальна, дзейнічай локальна. Ну вот. Я думаю, что, конечно, глобальный контекст нельга выпускать. Я уже казаў про то, что разумець себе як у рэгіёне і в Европе, прынамсі, да, там уже свет, гэта іншая задача, вельмі важна, да, абавязкова трэба вот себе суадносіць з іншымі, вывучаць іх досвед, разумець, чым мы адрознімся, чым падобныя, чым мы лепш, чым мы магчыма горш. Гэта вельмі важна. Але так, асноўная стратегія мусіць быць на вырашэнне локальных задач, непасрэдных задач, а не думаць там про планетарныя там
як там, что там про Ханаму. Поселение на Луне. Да, про поселение на Луне там и все остальное. Но мы все-таки невеликая нация, да, с певной своей историей. Але свой кавалок космоса мы завоюем. Ну да, ну не первыми туда полетим, ну але там... В других эшелонах. Это вот есть такое ощущение, когда ты после российского телевизора прилетаешь куда-нибудь, ну, неважно куда, там, в Германию куда-нибудь, включаешь телевизор, а там все дико скучно. Там много графиков, много цифр, и люди с высокими лбами сидят и решают проблему, как на полминуты уменьшить интервал между трамваями. И это, собственно, и есть то есть белорусы. Как бы мы дадим тебе скучную страну, да, вот абсолютно. Да, але добробытную. Она будет скучная и очень комфортная. Комфортная скука, вот. Вот, да. Я думаю, что, ну, кроме того, что это, напевно, мне ближе, чем там вот такие прожекторства, да, такая вот ризикованная, скажем, глобальная политика цього увязвання, да. Это, во-первых, что это мне ближе. Я думаю, что и для сапраўды менталітету беларусаў, для, ну, скажем так, для беларускага досведу нацыянальнага і дзяржаўнага гэта значна больш падыходзіць, чым там вот недасяжныя мроі. Дзякуй вялікі, гэта была праграма X. На развітанне я хочу ад наших партнёраў кампаніі Сімбаль Бай подаровать вам вось такую тишоточку, такую типа вышиваночку. Кубки, на жаль, скончыліся, але... Значно лепшим. Надо было раньше приходить. Да. Тым не менш, гэта падарунак вам ад Сімбаль Бай, ад Еўрарадыё. Андрей Казакевич, Максим Гаруноў, Дмитрий Лукашук. Слухайте, глядите нас. Программа «Идея X» по-ранейшаму у эфиры. «Идея X» на Еврорадио.